Подвесці вынікі и окреслить перспективы развития городской молодежной организации на 2020 год. Мэта пленума. Робячы стаўку на моладзь сёння, краіна можа смело спадзявацца на актыўную нацыю заўтра. На гэтым зрабілі акцэнт на пасяджэнні. Актыў гарадской арганізацыі Беларускага рэспубліканскага саюза моладзі, ініцыятар шматлікіх мерапрыемстваў, якія праводзіліся ў 2019 і ўжо плануюцца на гэты год. Задачи стоят огромные в связи с политическими событиями в нашей стране, которые грядут в летний период. Это и 75 лет освобождения также в этом году. То есть у нас планов очень много. Это и с ветеранами более тесно работать, так как, конечно, ветеранов с каждым годом все меньше и меньше становится, ветеранов Великой Отечественной войны. Поэтому мы хотим максимально уделить внимание. Гарадская арганізацыя нямала рэалізавала за мінулы год выхаваўчых і культурных мерапрыемстваў. Праведзена вялікая работа па падрыхтоўцы да тысячагоддзя Брэста. Не менш значныя задачы ставяцца перад брэсцкай моладдзю і ў гэтым годзе, які вызначыцца галоўнай палітычнай падзеяй – выборами президента краины. В этом году мы ставим себе очень большие задачи. Единый лозунг нашего этого года – это «Разум». В преддверии нашей выборной кампании мы активизируем. У нас большое количество мероприятий, мы продумываем, строим планы. Але не абышлося і без крытыкі. Напрыклад, дзейнасць студэнцкіх атрадаў гарадской арганізацыі прадстаўнікі гарадской улады прызналі незадавальняючай. Таму было заўважана, што на гэты год адзін з прыярытэтаў – працаўладкаванне моладзі. Нам удалось трудоустроить в этом году 1051 учащихся и студентов. Но давайте посмотрим на поставленные главой государства задачи. 10 тысяч для области. Решением Брестского областного исполнительного комитета утверждена цифра для трудоустройства в городе Бресте молодежи в 2090 человек. Нам удалось трудоустроить чуть больше половины. Застаецца адно – працаваць на дзень заўтрашні, каб гэты год не разачараваў падзеямі і вынікамі працы, а стаў яшчэ больш насычаным і плённым. У рамках пленума таксама ўзнагародзілі лепшых актывістаў і супрацоўнікаў брэсцкай гарадской маладзёжнай арганізацыі. За асвятленне маладзёжнай палітыкі падзякі атрымалі і сродкі масавай інфармацыі. У іх ліку і тэлерадыёкампанія «Брэст». Анастасія Цыкунт, Іграна Капян, тэлерадыёкампанія «Брэст».